У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Чысты чацвер жыхары абласнога цэнтра актыўна далучыліся да ўборкі і навядзення парадку на вуліцах і ў дварах. Тэматычныя пляцоўкі і вучэбныя заняткі, сучасныя падыходы ў ваенна-патрыятычным выхаванні дзяцей і моладзі абмеркавалі ў Віцебску. Барацьба з безбілетнікамі. У абласным цэнтры ўзмацняюць кантроль за аплатай праезду ў грамадскім транспарце. Ачысціць душу, дом і горад. Напярэдадні праваслаўнага Вялікадня ў Віцебску ладзіцца усегарадская акцыя «Чысты чацвер». Яе аб'явіў гарвыканкам. Да хрысціянскага свята віцябляне добраўпарадкоўваюць двары, убіраюць смецце на вуліцах, ачышчаюць ад леташняй лістоты паркі і скверы. Марафон чысціні аб'яднаў працоўныя калектывы студэнтаў і школьнікаў. Да перадсвяточнай акцыі далучыліся і прадстаўнікі мясцовай улады. Кіраўнік вобласці Александр Суботин разом з работниками управленняў аблвыканкама і структурных падраздзяленняў гарвыканкама навялі парадак на тэрыторыі Свята-Успенскага кафедральнага собора. Чысцілі ліўнёўкі, падмяталі дорожкі, прыбіралі лістоту і обломки галін на схіле. Работы по наведению порядка в городе будут продолжаться и сегодня, и завтра, и в выходные дни. И до тех пор, пока действительно мы не отрапортуем сами себе о том, что мы готовы к тому, чтобы Витебск это действительно по-настоящему был, кроме того, что культурно, еще и самый чистый областной столицы. Свято-Успенскі кафедральны собор стане адной з галоўных велікодных лакацый. Па традыцыі тут архіепіскап Віцебскі і Аршанскі Дзімітрый правядзе святочнае богаслужэнне. Яно пачнецца апоўначы 16 красавіка. Прамую трансляцыю можна будзе паглядзець на тэлеканалах Віцебск і Беларусь-4 Віцебск. Жыхары абласнога цэнтра актыўна далучыліся да ўборкі і навядзення парадку на вуліцах і ў дварах, скверах і парках. Прадстаўнікі камунальных службаў, прадпрыемстваў і арганізацый выйшлі на ўборку прылеглых да адміністрацыйных будынкаў тэрыторый, прыпынкаў грамадскага транспарту, вуліц і тратуараў. Значную дапамогу ў навядзенні парадку на зямлі аказваюць школьнікі, навучэнцы і студэнты. За кожнай навучальнай установай замацаваны аб'екты і прылеглыя да іх тэрыторыі. Штодзень юнакі і дзяўчаты выходзяць на ачыстку ад смецця гарадскіх вуліц, сквераў і паркаў, працуюць па некалькі гадзін у дзень і робяць гэта добраахвотна. Пришли, нам сказали, что вот сегодня акция «Чистый четверг», кто желает поучаствовать. Я отозвался, и вот все ребята, которые там убираются, тоже добровольцы. Лично я вот не хочу, чтобы наша земля как-то загрязнялась. Мы на ней живем, мы должны уважать свой дом. Много желающих. Одни ребята здесь, вторые на другом участке. То есть это вместе с преподавателями, все это как-то централизовано. Уборка большого мусора, уборка мелкого мусора, уборка пластика, уборка стекла. Это все, опять же, согласовывается с государственными службами, вывозятся в специализированно отведенные места. Хватает 4 часа, чтобы люди устают, в 2 смены не пускаем, потому что все-таки это и опасно, это и техника безопасности должна соблюдаться. И тут не надо скорость, тут не надо качество. Месячнік па санітарнай ачыстцы і добраўпарадкаванні Віцебска працягнецца да 30 красавіка. Рэспубліканскі суботнік пройдзе ў Беларусі 22 красавіка. Адпаведнае рашэнне прыняў Савет міністраў нашай краіны. Паколькі працоўная акцыя праходзіць у год міру і стварэння, намаганні яе ўдзельнікаў будуць сканцэнтраваныя на добраўпарадкаванні і прывядзенні ў парадак мемарыяльных комплексаў, помнікаў, месцаў баявой воінскай славы, пахаванняў часоў Вялікай Адчыннай вайны. Акрамя таго, падчас суботніка многія будуць удзельнічаць у пасадках лесу і навядзенні парадку ў населеных пунктах. Грашовыя сродкі, заробленыя падчас рэспубліканскага суботніка, у тым ліку і на працоўных месцах, пойдуць на добраўпарадкаванне і рэканструкцыю мемарыяльных комплексаў. 50% сродкаў на рэканструкцыю мемарыяльнага комплексу вязням Азарыцкага лагера смерці ў Калінкавіцкім раёне Гомельскай вобласці. 50% сродкаў на стварэнне рэспубліканскага цэнтра патрыятычнага выхавання моладзі на базе кобрынскага умацавання Брэсцкай крэпасці.
Сёлета Белвест плануе выпусціць 1 мільён 370 тысяч пар абутку і прадаць каля 2 мільёнаў пар. Ключавы праект кампаніі сёння – рабатызацыя вытворчасці для аўтаматызацыі асноўных аперацый. Яго рэалізацыя зараз праходзіць у тым ліку на тэрыторыі мінскага вытворчага гарбарнага аб'яднання. Для вырабу адной пары абутку трэба выканаць каля 200 розных аперацый. Большасць з іх могуць рабіць рабатызаваныя сістэмы. Напрыклад, перамяшчаць розныя матэрыялы па тэрыторыі прадпрыемства, ажыццяўляць аўтаматычную раскладку дэталяў, складаных элементаў са скуры і выконваць унікальны працэс дэфектоўкі, падчас якога выяўляецца 98% неякаснай прадукцыі. Наша задача к концу 2024 года, в общем-то, выйти на проектную мощность. К 2023-му, вот в этом году, к концу года, мы должны собрать свою базовую саму железную конфигурацию и заставить ее, ну, по крайней мере, там, шевелить железными руками. Достаточно трудно подобрать персонал вот на такие не очень простые и в то же время важные операции, в данном случае раскройные, говорю, как процедура раскроя кожи. Поэтому здесь несколько аспектов, что все-таки замена выбывающих людей, повышение качества, вот, потому что все же там человеческий фактор – это человеческий фактор. Машина, в данном случае робот, режет всегда одинаково. Вот, это позволит вот решить, ну, скажем, вот эти две задачи. Процесс не быстрый, но, повторюсь, раскройщиков, к сожалению, каждым годом становится меньше. Приходится идти вот таким путем. У чэрвені 2023 года кампанія «Белвест» адзначыць сваё 35-годдзе. Сёння гэта высокатэхналагічнае прадпрыемства поўнага цыклу, якое аб'ядноўвае вытворчыя магутнасці па выпуску жаночага і мужчынскага абутку з натуральнай скуры, мадэлявання і выраб дэталяў нізу і калодак, гарбарную вытворчасць, шырокую сетку фірменных магазінаў у Беларусі і Расіі. Штогод «Белвест» абнаўляе свае сезонныя калекцыі на 90% і распрацоўвае до 1500 новых моделей абутку. Тэматычныя пляцоўкі, выстава метадычнай літаратуры, вучэбныя заняткі. Сучасныя падыходы ў ваенна-патрыятычным выхаванні дзяцей і моладзі абмеркавалі ў Віцебску. Двухдзённы абласны семінар-практыкум адкрыўся на базе Віцебскага кадэцкага вучылішча. Экскурсіі, урокі мужнасці, моладзевыя ініцыятывы, сустрэчы з ветэранамі і пошукавая дзейнасць. Падчас сустрэчы прадстаўнікі зацікаўленых ведомстваў падзяліліся ўласнымі напрацоўкамі і сучаснымі формамі работы з навучэнцамі. Основная увага практычнаму вопыту кіраўнікоў па ваенна-патрыятычным выхаванні з усёй вобласці. Есть еще один очень важный проект, который на далекую перспективу особенно связан с расследованием дела геноцида белорусского народа. Это создание, ну или, по крайней мере, разработка мемориального знака сожженным деревням Витебского района. Вот по данным Национального архива Республики Беларусь, у нас в районе было сожжено 503 деревни, а вот мы уточнили, и оказалось их 633, то есть на 130 больше. Мы сотрудничаем это как с Российской Федерацией, так и с архивами Израиль, Германия. Ищем тоже пропавших наших земляков. Недавно запущен проект совместно с Санкт-Петербургской гимназией. Он заключается в том, что когда-то еще в далеком 1939 году с нашего района юноши и девушки были отправлены учиться тогда еще в Ленинград. И они застали там войну. И сейчас мы пытаемся найти родственников тех, кто не вернулся оттуда, кто погиб в блокаду. Заўтра удзельнікаў семінара практыкуму чакае знаёмства з дзейнасцю ваенна-патрыятычных клубаў «Сокол» з Новополацка і «Віцязь» з абласнога цэнтра. Дарэчы, усяго ў паўночным рэгіёне дзейнічаюць 2 кадэцкія вучылішчы, 20 цэнтраў па патрыятычным і духоўным выхаванні і каля 30 ваенна-патрыятычных клубаў. Сцяжынкамі роднага краю школьнікі Віцебскай вобласці сталі пераможцамі рэспубліканскага конкурсу юных экскурсаводаў. Лепшых вызначылі ў 2 намінацыях. «Скарбонка часу» – гэта стварэнне экскурсіі рэкламы ўсяго музея і роднымі пуцявінамі распрацоўка тэматычных экскурсій па адной з экспазіцый. Перш чым трапіць у фінал, канкурсанты праходзілі абласныя адборы. Журы прагледзела каля 130 відэаролікаў з усіх раёнаў вобласці. Па выніках былі вызначаны 2 десяткі аўтараў з самымі займальнымі і арыгінальнымі работамі. 12 з іх трапілі ў лік лаўрэатаў конкурсу і атрымалі запрашэнне на рэспубліканскі фэст юных экскурсаводаў у Мінск. Отрадно, что из этих 12 в 2 номинациях, в 2 возрастных категориях 2 стали победителями, золотыми призерами.
Это Дарья Зимина, юный экскурсовод Народного Зароновского музея Витебского района. И Никита Голубев, это учащийся 16-й школы города Полоцка. На этом фесте ребята презентовали свою экскурсию, свою экспозицию, участвовали в мастер-классах. Ну и, конечно, в финале был круглый стол с участием министра образования Республики Беларусь Андрея Ивановича Иванца. По количеству ребят, которые присутствовали на этом мероприятии от области, по занятым местам, конечно, это серьезная прибавка, и это результат системной работы педагогов области. Усяго з пачатку года ў школьных музеях Віцебшчыны прайшлі звыш 5000 цікавых і пазнавальных падарожжаў у свет гісторыі, дзе экскурсіі для сваіх аднагодак правялі 500 юных экскурсаводаў. Не думаючы ні пра здароўе, ні пра бяспеку, у гарадку мясцовыя жыхары паведамілі ў міліцыю пра нецвярозага вадзіцеля. Інспектары ДАІ спынілі аўтамабіль «Нисан». За рулём знаходзілася 31-гадовая цяжарная жыхарка сталіцы. У крыві жанчыны было 2,1 праміля алкаголю. У адносінах парушальніцы складзены адміністрацыйны пратакол за кіраванне транспартам у стане алкагольнага ап'янення. Ёй пагражае штраф звыш 7000 рублёў і пазбаўленне правоў тэрмінам на 5 гадоў. За паўторнае аналагічнае парушэнне прадугледжана крымінальная адказнасць з канфіскацыяй аўтамабіля. Усяго з пачатку года на дарогах Віцебскай вобласці супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі спынілі звыш 400 нецвярозых кіроўцаў. З іх удзелам адбыліся 3 дарожна-транспартныя здарэнні. Чарговая мера ў барацьбе з безбілетнікамі. У Віцебску ўзмоцняць кантроль за аплатай праезду ў грамадскім транспарце. До канца месяца колькасць кантралёраў плануюць павялічыць удвая з 9 до 19. Працаваць ва ўзмоцненым рэжыме яны будуць нават у начны час. Узрасце ўвага да ўсіх відаў транспарту, у тым ліку да маршрутных таксі. У нас острая проблема есть по определенным маршрутам – это рентабельность, где перевозчику, в том числе и государственному, может быть, как-то и невыгодно, да, где-то в каких-то рейсах или менее выгодно осуществлять. Усиливая контроль, мы повышаем, скажем так, окупаемость и рентабельность этого маршрута, то есть сбор выручки. В принципе, безбилетный провоз, он чреват чем? Штрафом, да? Вот, конечно же, каждый пассажир, видя на линии контролера, конечно, он потом впоследствии будет знать, что контроль присутствует и будет чаще, скажем так, платить. За безбилетный проезд предусмотрен штраф по размере от 0,5 базовых величин до 1. Соответственно, это до 37 рублей. До рэчы, у хуткім часе ў Віцебску з'явяцца новыя маршруты грамадскага транспарту. З мікрараёна Поўдзень-7 да пасёлка Мішкава будзе курсировать 63-й аўтобус, а мікрараёны Чаромушкі і Білева звяжа тралейбус нумар 16. Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. Другі міждзяржаўны турнір па грэка-рымскай барацьбе сабраў у Віцебску 150 барцоў з Беларусі і Расіі. Ён прысвечаны памяці ганаровага майстра спорту СССР Аркадзя Лукатэнкі. Спрэчку на барцоўскім дыване вядуць атлеты 2008-2009 гадоў нараджэння. Для спартсменаў спаборніцтвы з'яўляюцца адным з этапаў падрыхтоўкі да рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтваў. Канкурэнцыю беларусам складаюць барцы з Калінінграда і Санкт-Петербурга. Гэта павялічвае канкурэнцыю на турніры і дазваляе спецыялістам ацаніць узровень падрыхтоўкі сваіх падапечных на фоне моцных сапернікаў. Аркадий Анисимович Лукатенко, но это такая ключевая тоже фигура, которая имеет особое спортивное звание почетного мастера спорта. Это большая редкость, таких уже званий как бы нет, которые присваиваются за особые заслуги и преданность своему виду. На данном турнире борются ребята 8-9 года, 2008-2009 года. Этот турнир является одним из этапов отбора к первенству республику, чемпионату Европы и чемпионату мира по школьникам, который состоится в Турции. В Беларуси очень хорошая школа борьбы, и нам очень интересно бороться здесь. Мы готовимся к первенству России до 16 лет, поэтому для нас только радость приезжать в Витебск. Мы недавно и молодечно ездили. Я здесь по взрослым до 3 лет боролся на турнире Каныгина.
Турнір памяці ганаровага майстра спорту СССР Аркадзя Лукатэнкі будзе ладзіцца на працягу 2 дзён. Спартсмены разыграюць медалі ў 11 вагавых катэгорыях. Атлеты, якія праявяць сябе з лепшага боку, атрымаюць імянныя прызы за волю да перамогі, за лепшую тэхніку і лепшы кідок. Першымі даведацца пра важныя і цікавыя падзеі з жыцця рэгіёна. Убачыць, дзе сёння працуюць нашы карэспандэнты. Паглядзець навіны яшчэ да выхаду ў эфір. Усё гэта рэальна. Тэлеграм-канал «Беларусь-4 Віцебск». Падпісвайцеся, каб не прапусціць самае цікавае. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Убачымся ў эфіры. Сіноптыкі паведамляюць, у бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі, месцамі невялікія дажджы. Ноччу і раніцай у асобных раёнах слабы туман. Вецер усходні 5-10, парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +4, +9, днём +10, +15. У Віцебску воблачна з праясненнямі, без істотных ападкаў, ноччу і раніцай слабы туман. Вецер усходні 5-10, парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +5, +7, днём ад 10 до 12 градусаў цяпла.